Усё, што пакрытае у беларускай вёсцы, успрымалася як станоўчае. Вось жанчыны пакрывалі галаву хусткаю, а хату пакрывалі страхою. Страха – гэта сімвалічная мяжа паміж небам і чалавечым светам. А вось падстрэшак – гэта тое месца, дзе па паданнях знаходзяцца душы памерлых продкаў. Таму, калі шаптуха загаворвала ў хаце хворага, то яна стукала мятлою ў столь, звяртаючыся да душаў памерлых. А калі ў хаце быў нябожчык, то калі ўваходзіш, казалі спачатку таксама глядзець на столь, каб не перапалохацца адразу. Падстрэшак – гэта ж магія. Казалі, што, каб даведацца пра свой лёс, трэба на каляды украсці лыжку куцці, падняцца на падстрэшак і глядзець у той кут, дзе ў хаце вісяць абразы. Як бы там павінна паказаць табе твой лёс. Вось такі быў тэлевізар. А велікодны звычай, звязаны са страхой, быў такі. У панядзелак праз тыдзень пасля Вялікадня трэба было перакінуць праз страху яйка. І вось калі яйка паламаецца на кавалкі, то лічылася, што ў гэты год у хаце нехта памрэ. Таксама страха, як верх, сімвалізавала і магчымасці росту. Таму першыя састрыжаныя дзіцячыя валосікі таксама пхалі пад страху, каб дзіцятка расло здаровае і вялікае.